Па-расейску баня пад названием баня гучыць абсурдна. Чаму у Беларусі лазня пад назвай лазня звычайная рэч? Калі аб'екту даюць у якасці ўласнага імя звычайна агульнабеларускі назоўнік, гэта папулярызацыя беларускай мовы ці звядзенне яе да ролі туземнага каларыту. Падкасты Радыё Свабода. Мова пра мову з Вінцуком Вячоркам. Вітаю, шаноўнае спадарства. У нашай моўнай сітуацыі нават адно беларускае слова, назва гатунку тавару, крамы ці фірмы пашырае беларускую прастору. Я прысвячаў неяк праграму ёмістаму і прыгожаму беларускаму слову «знічка», па-расейску «падающая звезда», якое шмат хто ведае, дзякуючы адпаведнаму гатунку цукерак камунаркі. Але не заўсёды беларускія назвы надаюць разумна. У Берасці ёсць баня пад назвай лазня. Праўда, яна там увогуле адзіная і з праблемамі, пра што распавёў тамтэйшы народны карэспандэнт Сергей Пятрухін. На двери бани висела табличка, что с 5 июня баня-лазня будет работать в четверг, в субботу женский день, в пятницу, воскресенье мужской. Сергей выдатна выкрывае абыякавасць чыноўнікаў да народу, але я цяпер пра іншае. Баня-лазня гучыць смешна. Пры фармальным дзяржаўным двумоўі як бы кожны валодае абедзвюма мовамі. І баня-лазня – гэта масла масляное, баден-баден, стройбуд. Тэлефаную ў букіністычную кнігарню «Вянок», што на Траецкім прадмесці. Кажу: «Добрый день, гэта кнігарня?» Цвёрды адказ: «Нет, это «Вянок». Я спачатку нават падумаў, што профіль крамы памянялі, як многіх кнігарняў у раённых цэнтрах. І толькі потым уцяміў, што мая суразмоўніца мела на ўвазе. У Менску ёсць кнігарня пісьменніка. Яе, відаць, людзі кнігагандлёвага цэху завуць паміж сабой кнігарня, і спадарня палічыла, што я памыліўся нумарам. Але ў Менску, прынамсі, ёсць індывідуалізацыя назвы кнігарня пісьменніка. А вось у Віцебску, на вуліцы Будзённага, менавіта такая кнігарня пад назвай кнігарня. Кнігі, светач, глобус, кнігарня. У Віцебску таксама назвы аднаго парадку, хаця ўсе яны кнігарні. Вось жа нельга надаваць аб'екту індывідуальную назву, якая па-беларуску абазначае цэлую катэгорыю. Гэта прыніжае беларускае слова, зводзіць яго да дэкарацыі. Але нават калі аўтары назвы праяўляюць належную крэатыўнасць і надаюць фірме ці тавару добрае беларускае імя, з'яўляецца наступная праблема – яго граматычнае асваенне ў расейскамоўным кантэксце. Інтэрнэт-пляцоўка для гандлю ужыванымі рэчамі называецца «Куфар». Назва ўдалая. Куфар – старадаўняе беларускае слова. Гістарычна гэта пазычанне з германскіх моваў. Куфар – асноватворны феномен у традыцыйным беларускім доме. Гэта і сімвал заможнасці, пасагу, нявесты, і сховішча эстэтычных узораў, і найважнейшы складнік традыцыяў і рытуалаў, бо ў куфры зберагаліся, сярод іншага, абрадавыя ручнікі. Але калі я бачу рэкляму «Пакупай на куфаре», або чытаю на іхным аднамоўным сайце «Как пользоваться куфарам», гэта рэжа вочы. Яшчэ горш, калі на сайце Беларускага дзяржаўнага універсітэту чытаеш такое макаранічнае запрашэнне добраахвотнікаў на тэатральны фестываль. Хотите поволонтерить, а тем более поволонтерить на театральном куфаре БДУ 2015? Не раўнуючы на фосфаре ці на буфере. Беларускае ж слова «куфар» ва ўскосных склонах мае беглы галосны. У вершы Пімена Панчанкі «Куфар» мастак угаварыў дзяўчат надзець строі з куфра. А хлопцаў вон хутчэй, няхай ля ганка мокнуць, ад хітрых іх вачэй завесілі ўсе вокны, а фарбы аж пяюць. Пахарашэла хата, на прыгажосць сваю дзівуюцца дзяўчаты. Не буду варажыць аб густах і жаданнях, я знаю, скарб ляжыць у куфрах старадаўніх. Імкліва набывае папулярнасць народная футбольная каманда «Крумкачы». Яна ўжо гуляе ў найвышэйшай лізе. Хлопцы вядуць сучасную рэклямную кампанію. Чытаем у расейскамоўнай газеце «Салідарнасць» пра акцыю. Сексапільныя девушкі прадставілі форму крумкачэй. Менавіта так, крумкачэй.
ані па-расейску, ані па-беларуску. Між тым, самі гульцы, іхныя менеджеры і заўзятары адчуваюць, што назва «Крумкачы» проста-такі вымушае пашыраць беларускамоўную прастору вакол каманды. Сапраўды, гукаць «Крумкачі» не выпадае. Лягічна, што і спокліч каманды «Ляцець высока, глядзець далёка». Слёган продажу квіткоў «Заўзеем разам за сапраўдны футбол». Камандная песня і нават у расейскім тэксце на сайце каманды беларуская назва ўжываецца граматычна правільна. 2 года Крумкачоў в беларускам футболе в цифрах. Зазначу, што Крумкачы не адзіны клуб з непаўторна беларускаю назваю. Гэта і баскетбольны клуб «Цмокі Мінск» і іншыя. У Пружанах у старым маёнтку месціцца дынамічны музей з маладым прафесійным калектывам. Музей так і называецца «Пружанскі палацык». На расейскую не перакладзеш. Але вось чытаем у раённых буднях, гэта былая зара камунізму, першакрасавіцкі жарт, ясна па-расейску. В палацыке большая пальма дала урожай. В палацыке форма пачварка. Трэба у палацыку. Відавочна, калі ўжо беларуская назва зберагаецца ў расейскамоўным тэксце, то і скланяць яе трэба па-беларуску. А найлепш акружыць беларускую назву беларускім кантэкстам. З вами быў Вінцук Пячорка. Вы слухали падкаст «Радыё Свабода». Усе падкасты «Свабоды» ў інтэрнэце на адрасе свабода.орг. Штодня, у любы час, у любым месцы, калі зручна вам. Свабода.орг. Ваша свабода.